Сёлета Мінскаму абласному краязнаўчаму музею спаўняецца 60 год, і першы падарунак установа атрымала менавіта падчас акцыі. Дзеці намалявалі карціну з дзіўных кветак, казачных воблакаў і сонца, якое усміхаецца. Супрацоўнікі музея дзякавалі юным мастакам і абяцалі твор абавязкова выставіць падчас юбілейных мерапрыемстваў. Гэта ў перспектыве, а не сумны вечар у музеі у межах міжнароднай акцыі наведвальнікі будуць узгадваць доўга. Усе 3 экспазіцыі музея былі адчынены для дзяцей і дарослых, і кожны мог праверыць свае веды, прычым на працягу дня у цікавым квесце. Когда получили бумажку, и как в школе, тут надо ставить не циферки, а надо буквы, и потом по этим буквам искать, где что зашифровано, это вызывает действительно большую заинтересованность. Мы пробежали, не прошли по 2 залам, и оказывается, вроде бы просто, но там история 1812 года. Оказывается, надо было найти Наполеона, но там поставлена только 1 буквочка. И вот мы поставили 1, поставили 2, обошли 3, экспонат 4, 5. Какой будет результат, не знаю. Может, к концу вечера мы поделимся. Для гасцей працавалі розныя пляцоўкі. Адправіцца ў савецкае мінулае дапамагалі супрацоўнікі музея. Яны расказвалі пра дэфіцыт тавараў і ў той жа час іх высокую якасць, пра маладзёжныя субкультуры і планы пяцігодак, пра стыльныя элементы адзення і многія прадметы быту, якія сёння ўжо ўяўляюць сапраўды музейную каштоўнасць. А неад'емнай часткай адпачынку і здаровага ладу жыцця ў Савецкім Саюзе былі турыстычныя злёты, у якіх удзельнічалі школьныя, студэнцкія і вытворчыя калектывы. А колькі бардаўскіх песен нараджалася ля кастра пад гітару, колькі романтычных сустрэч адбывалася. Мне очень сильно понравилось, как бы сидеть в палатках, это как бы пережидать что-нибудь, к примеру, там как-нибудь, когда была война, там пережидаешь, когда, отойдет какой-нибудь там, разведка какая-нибудь отойдет, и можно выходить дальше. Это очень, мне кажется, это очень познавательно для всяких детей, там, которые сюда приходят. Мне больше всего понравилось, как мы играли в лото, очутились, в мире, как жили наши бабушки, дедушки, посмотрели, как проходила война. Хтосьці ўзгадвае часы СССР з ностальгіяй, хтосьці наадварот. Але ў музеі кожны наведвальнік мог адчуць атмасферу жыцця тагачаснага перыяду, калі калектыўнае ставілася вышэй за ўласнае, калі людзі верылі ў перамогу камунізму, ганарыліся першым палётам у космас савецкага чалавека і бліскучымі перамогамі на алімпіядах нашых спартсменаў. Разам са строгай ідэалогіяй, ленінскімі заклікамі і сацыялістычным спаборніцтвам любы савецкі чалавек мог атрымаць бясплатную вышэйшую адукацыю, магчымасць адпачываць і лячыцца незалежна ад фінансавага стану, а таксама справіць наваселле. Пераезд у новую кватэру і аформілі супрацоўнікі музея ў якасці фотазоны. Мы постарались, чтобы наши посетители всех возрастов, и маленькие наши посетители, и постарше, и люди, правда, поколения времени СССР, нашли, чем заняться в нашем музее в этот вечер. Таксама дарослыя дзеці маглі паўдзельнічаць у розных віктарынах і майстар-класах, узгадаць дзяцінства і пагуляць у класікі, настольны хакей і даміно лато. Вечар завяршыўся рэтра-дыскатэкай, арганізаваць і правесці якую дапамаглі нашы калегі з радыёстанцыі FM «Маладзечна». Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.